деда і ўнука Владимир Дубоўка. Недзе далёка, у вёсцы маленькой, век доживаў свой детка старенький. Старость не радость, сядзе обедать, ежели ецца з лыжкі у деда. Позаливает чистый обрус, так ён і заціркай, ён і капустай. З гэтай прычыны деда старога есці саджалі каля парога. Там ён і снедаў, там і абедаў, там ён і з внукаў меў і беседы. Дедан унучак, мамін сыночак, ножик узяўшы, сеў у куточак. Нешта майструе, нешта складае, будзе, напэўна, цацка якая. Маці пытае: любы сыночак, што ж ты майструеш, сеўшы ў куточак? Што ж гэта будзе? Скрыначка пыцца? Будзе, матуля, гэта карыцца. Як пастарэеце з татам абое, вас не прыму я есці з сабою. Каля карыцца вас пасаджаю, после заціркі паналіваю. Тата на маму, мама на тату. Глянулі моўчкі, хто ж вінаваты? З гэтага часу деда старога больш не саджалі каля парога. Казачка гэта вельмі старая, ходзіць па свеце з краю да краю. Хто пра яе забудзецца можа, внучак маленькі зноў дапаможа. Ён пачытае, хоць ведаюць людзі, але напомніць лішнім не будзе.